Вітаю, мяне завуць Аляксей Дзікавіцкі. Гэта дэбаты «Рэспубліка» на платформе Беларус Tomorrow. Адразу хачу падзякаваць усім, хто глядзеў і лайкаў папярэдні выпуск нашых дэбатаў. Менавіта дзякуючы вам папярэдняя праграма мела найвышэйшы паказнік так званага энгейджменту, заангажавання ці уцягнутасці па-беларуску, ў беларускім Ютубе. І гэта пры вельмі сціплых сродках і рэкламе. Некаторыя дагэтуль не вераць, што праграма робіцца без аніякіх дадатковых грантаў, спецпраектаў, фінансавання, а групай энтузіястаў, якія вераць у тое, што развіццё публічнай дыскусіі, публічных дэбатаў мае вялікае значэнне для далейшага развіцця нашай краіны. Гледачоў прашу лайкаць эфір, актыўна каментаваць і абмяркоўваць, задаваць пытанні падчас трансляцыі, дзеліцца эфірам са знаёмымі, карацей, не спаць. Вельмі хацелася б, каб гэты фармат стаўся сапраўды народным, каб вы, гледачы, каб усе мы маглі браць удзел у ягоным стварэнні праз тое, што вы прапаноўваеце тэмы, гасцей, задаеце пытанні. Да ўдзелу ў другім выпуску дэбатаў «Рэспубліка» запрошаныя апаненты гэтак званай структурнай апазіцыі, якія ў яе структурах былі, але іх пакінулі, тыя, якія хоць іх і крытыкуюць, але ў гэтыя структуры хочуць, і тыя, хто ніколі ў гэтых структурах не быў і не збіраецца там быць. І так, пачну са свайго левага боку. З майго левага боку Аляксандр Кныровіч, візіянер, Сувалкі клуб, Вячаслаў Сіўчык, рух салідарнасці «Разам», і Мікалай Мінкоў, старшыня прафсаюзу беларусаў Польшчы «Еднасць». З майго правага боку Андрэй Колас, ініцыятыва «Ваш голас», гісторык, выкладчык і культурны антраполаг. Анатоль Міхнавец, рух «Каліноўцы», і Аляксандр Азараў, кіраўнік «Байпол». Я буду прасіць гасцей, усіх вас не толькі крытыкаваць тое, што робіць офіс Святланы Ціханоўскай, АПК ці Каардынацыйная рада, але перадусім прадставіць уласныя ідэі, план дзеянняў па-за структурнай апазіцыяй. Ну і, спадзяюся, вынікі зробленага вамі ці таго, што вы збіраецеся зрабіць. Што да правілаў дыскусіі, дык яны простыя. Пытанні буду задаваць я. Будзе такі момант, што я папрашу вас задаваць пытанні сабе наўзаем. І буду таксама прыглядацца да пытанняў, якія будуць дасылаць гледачы ў інтэрнэце, так што прабачце, буду часам глядзець у тэлефон. А напрыканцы ў якасці падсумавання я папрашу кожнага з гасцей падаць адзін-два пункты на тэму таго, што трэба было б зрабіць дэмакратычным сілам. Мы гэта запішам, паўстане такі дакумент, такая хартыя. І першае пытанне на разагрэў. Папрашу вас пахваліць Каардынацыйную раду. Ну, зараз гэтую тэму немагчыма абмінуць. Выбары, усе пра это пішуць. Наша праграма ні ў якім разе не прысвечаная Каардынацыйнай радзе, але папрашу вас сказаць некалькі добрых слоў. Што пазітыўнага ёсць у Каардынацыйнай радзе? І пачнем ад чалавека, который ў Каардынацыйнай радзе быў. Калі ласка, спадар Кныровіч. Добры ўсім дзень. Дзякуй вялікі за запрашэнне. І, канешне, крытыкаваць сённяшнія палітычныя мейнстрымаўскія структуры вельмі Не ўключаны мікрафон. Вельмі, да, я магу так доўга казаць, але дзе, Включыце, дзесь дзе я ён павінен включаецца. Нажаць на О, А, так, во, зараз яшчэ раз, працуе. Спачатку, прабачце. Раз, два, три, четыре, пять. Зараз чуваць? Так. Супер, так. Ну, дзякуй за запрашэнне. І, канешне, крытыкаваць сённяшнія, як быццам афіцыйныя дэмакратычныя структуры, гэта вельмі лёгкая справа. Ну, калі у нас за 6 гадоў вынікам з'яўляецца, ну, толькі тэлефонная кніжка Франака і шмат якія скандалы, то, канешне, тут біць лёгка. Так? Калі ж казаць, все ж таки адказваць на пытанне, што ж добрага ў Каардынацыйнай радзе, то мне нагадвае гэта, ведаеце, як савецкі мульт. Што ў гэтай карціне добрага? Ну, яна дырку на сцяне закрывае. Так? Так вось, калі, канешне, працуе Каардынацыйная рада, калі ў нас ёсць нейкія выбары ў Каардынацыйную раду, калі прадстаўнікі Каардынацыйнай рады ездзяць у міжнародных дэлегацыях і нешта там гавораць, то ў гэты момант займе сачыць КДБ. І некая частка супрацоўнікаў спецслужб займаюцца тым, што сочаць, прэсуюць вось гэтая пастка медовая з Анжелікай Мельнікаў, гэта таксама спецаперацыя. І ў гэты момант яны не займаюцца рэпрэсіямі ўнутры краіны. Таму вось Такі плюс, так? Ну, гэта плюс, ну, конечно, плюс, я не жартую зараз. Калі адцягнута некая колькасць супрацоўнікаў, то, напэўна, яны унутры краіны менш эфектыўны. А па-другое, канешне, ведаеце, шмат хто крытыкаваў папярэдні склад Каардынацыйнай рады, кажучы: «Слухайте, ну вось 7 мільёнаў выбаршчыкаў Беларусі, прагаласавала 6 6723 чалавек, ну что гэта такое?» Але я нагадаю, што няма ніводнага іншага выбарнага органа ў Беларусі ввогуле, не беларускі як быццам парламент, не кажучы уже пра пасаду прэзідэнта, ні ў якай іншай установе няма выбарнасці. Таму таксама гэта было дасягненне. І мне, ведаеце, зараз Каардынацыйная рада нагадвае такую машинку, якая нікуды не едзе. Вось яна ёсць, з ёй можна працаваць, і калі адбудуцца выбары, у меня няма аптымізма такого вялікага. І, канешне, тыя людзі, якія зараз прысутнічаюць здесь, яны ідуць Каардынацыйную раду, но гэта гераічныя людзі. Мы разумеем, што яны будуць бітыя і ўбіты ў першую чаргу за малую колькасць галасоў, які прагаласуюць, але, ну, гэта грамадзянскі Ёсць подвиг. машына, і она можа ехаць, калі можа з ёй ехаць, працаваць. Можа ехаць. Дзякуй. Спадар Сіўчык. Добрый день. Ну, спачатку я все-таки нагадал бы всем, что праз 10 дзён будет 40 годов Чернобыльской катастрофы. По всему свету белорусы проводят акции на эту гадавіну. У Варшаве она адбудзецца, пачатак о 14 гадзіне каля помніка Каперніка 26 красавіка, в неделю. Ну, тут я уже пачну каментаваць то, что тут прогучало. Можно пагадзіцца, что кейс Мельникова — это галоўнае дасягненне вот этого мінулого склікання. Я не ведаю, адкуль тут прогучало, что ей там нейкая медовая паска была. Так, я не ведаю, ці она была офицером спецслужбаў, ці сексотам, ці сапраўды секс довел до того, что довел. Но, напрыклад, Мельникову всем показали, что человек, который не имел никакого отношения до оппозиции, зрабіў шикарную карьеру в Варшаве. И за этот час Ну, вырос. так, але плюсы Каардынацыйнай рады нейкія Так это ж ёсць? плюс. И за этот час дасягнул третьей там приступки, так, во всей этой иерархии, которая возникла, бо в 2020 годзе на перадапошнім фарсе была якая унікальная, што он адбываўся падчас гібриднай войны России супраць Беларусі в часы пандемии. Я абсолютно не з'яўляюсь оппозицией к оппозиции, я абсолютно не з'яўляюся там, я не буду заклікаць нікога не галасаваць, ні по-іншаму да Каардынацыйнай рады. Чаму? Потому что я представляю рух солидарности «Разам». Это старая структура, якая на своем четвертом съезде абвесціла на весь свет, что наша самая галоўная задача — это барацьба палітычная с российским империализмом. Мы бачым гэта праз адражэнне нацыянальнай памяці, праз супрацу Беларусі з іншымі краінамі Трохмор'я і праз вызваленне палітвязняў. Ну, я не знаю, может быть, кто-то меня поправит, но это мне здаецца, все вельмі далёка от того, что робіць і Каардынацыйная рада, и те люди, которые уже на диаспоре спрабуюць, ну, дарасці до оппозиции. Дзякуй, спадар Вячеслав. Вы, конечно, дзякуй за прамову, ну вы не пахвалілі. Прасіў пахваліць хоць адным словам. Спадар Мінкаў, вы пахваліце. Вітаю, гледачы. Што можна сказаць, калі пазітыўнага, то пазітыўнае тое, што яна існуе як інстытуцыя, і гэты інструмент можна выкарыстоўваць з карысцю для беларусаў. Але можна выкарыстоўваць, але не выкарыстоўваецца. Гэта іншае пытанне. То плюс тое, што яна існуе, і то, што яе ў Еўропе тут прызналі, і гэты інструмент, як любая структура беларусаў у замежжы, гэта добра. Дзякуй. Так, цяпер пакладзіце, калі ласка, ці там уключаны мікрафон. Цяпер з майго правага боку знаходзяцца госці, якія збіраюцца ў каардынацыйную Раз, раз. Тут павінна нешта запаліцца. Якія збіраюцца ў Каардынацыйную раду балатавацца, таму ім, я думаю, будзе лягчэй хваліць. І я перадаю слова спадару Коласу. Добрый день, дзякуй за запрашэнне. Я хацеў пабыць у Каардынацыйнай радзе трэцяга склікання, я туды балатаваўся 2 гады таму назад, але ж не прайшоў. Вось зараз моя другая спроба ўжо як лідара вось сваёй ініцыятывы. Што з плюсаў, што хачу сказаць з плюсаў? Плюс Каардынацыйнай рады — гэта тое, што мы можам убачыць, як мы будзем дзейнічаць у Беларусі пасля падзенню рэжыму. Гэта значыць, як мы будзем абіраць свае выбарчыя органы. Протапарламент. Протапарламент. Вось. Мы ўжо, беларусы, так скажем, показалі, як мы будзем дзейнічаць. Можна ўсё гэта просто масштабировать. Ну, гэта, мне падаецца, плюс. Дзякую. Спадар Міхнавец, калі ласка. Ну, вітаю ўсіх. Я лічу, што самае галоўнае — казаць не пра плюсы ці мінусы, а казаць праўду. Таму што заўсёды можна, нават там, дзе плюсаў няма, плюсы знайсці, ці дзе няма мінусаў, таксама іх дадумаць. Вось як тут калегі сказалі, Каардынацыйная рада — это інструмент. І в сумленных добрых руках яна будзе рабіць добрыя рэчы. Таму Калі вы прыйдуць балатавацца, так? Так, і таму я іду разам са сваімі пабрацімамі, рух «Воля», блок нумар 4. Мы ідзем в Каардынацыйную раду, каб скарыстаць эту магчымасць памяняць сітуацыю і нашы ідэі рэалізаваць, выйсці на міжнародны ўзровень, дзе гэтыя тэмы не падымаюцца як стратэгія вызвалення Беларусі, што наперадзе нас, магчыма, чакае вялікая вайна, і трэба, каб мы да яе былі гатовы, каб была створана беларуская вызвольная армія, каб былі нармальныя у нас структуры, каб все было сур'ёзна, а не імітацыя дзейнасці. Таму Каардынацыйная рада — это інструмент. І мы часто кажам такую прымаўку: каб панавала зло, трэба, каб просто добрыя людзі нічога не рабілі. Таму я звяртаюсь да добрых сумленных людзей: трэба рабіць в любой магчымасці, не баяцца выкарыстоўваць любую магчымасць, каб выказаць сваё слово. А яшчэ за все гады сваёй дзейнасці в нацыянальным руху я сутыкнуўся з тым, што, на жаль, у нас вялікая колькасць народа з-за таго, што яны былі спачатку ў Савецкам Саюзе, потым пад рэжымам Лукашэнкі, просто псіхалагічна неспелыя. Яны хлопчыкі, не хочуць браць на себя адказнасць, шукаюць вінаватых, выстаўляюць прэтэнзіі там усім. Ну, плюс Каардынацыйнай рады такі, што тыя, хто ў яе пайшоў, бярэ на себе адказнасць. Так, і я таксама заклікаю людзей взять на себя адказнасць, прыйсці на гэтыя выбары, прагаласаваць за нас, прагаласаваць за ўсіх тых, хто ім падабаецца. І неважна, колькі людзей прагаласуе, бо мы, напрыклад, разглядаем это як мабілізацыйную кампанію, каб данесці свае ідэі. І які б там вынік не быў, будзем працаваць і заклікаем далучацца да актыўнай дзейнасці ў тых структурах, якія адпавядаюць вашым поглядам. Дзякую, Анатолій. Спадар Азараў, калі ласка, вы, можа, пахваліце Каардынацыйную раду. Добрый день. Знайдзіце пазітыў. Изначально мы не собирались идти в Координационный совет, и когда я спросил в своей группе единомышленников, значит, что вы думаете на эту тему, что сделал Координационный совет, то все ответили: ничего. Ну, вот. Такое мнение большинства белорусов, ну, я думаю, находящихся здесь за границей, которые имеют отношение к белорусской оппозиции. Тех, кто еще следит за ситуацией, то, что происходит в белорусских оппозиционных структурах. Вот. Но потом мы немного подумали и все-таки решили пойти. Значит, ну и реально я вижу три таких пункта, три положительных месседжа, почему мы решили пойти, и положительные месседжи, почему Координационный совет должен быть. Первый: Координационный совет – это единственный орган белорусов, который избирается на демократических принципах. То есть Незалежна ад колькасці галасоў, як казаў Да, спадар независимо от количества голосов, люди все-таки голосуют. Ну, неважно, 6 тысяч, 3 тысячи сейчас проголосуют или Анатолій. Можа, 1000. 60. Но все равно люди голосуют и голосуют за определенных людей. Выбирают их идею, читают программы и смотрят на этих людей, голосуют за них. И человек уже отвечает перед ними и должен выполнять как бы пожелания своих выборщиков. И, значит, это первое. У нас среди белорусских демократических сил нету такого органа выборного, другого, да. Была Светлана Тихановская, в 25 году срок истек, ну, как, не знаю, как. А другі пункт? Хорошо, не, про Тихановскую не будем. Другой пункт. Еще будзе у вас Значит, магчымасць сказаць, што хочаце. Координационный совет – это орган, который объединяет различные политические структуры, которые между собой могут дискутировать, вырабатывать общие подходы по решению проблем белорусов и Беларуси в целом. То есть как бы люди собираются, могут дискутировать. Не, эти скандалы всем уже надоели, да. Чем занимаются белорусские демократические структуры? Они ругаются друг с другом, выливают грязь один на одного, другой в ответ и так далее. Никто Але не зараз думает. от вучацца дыскутаваць, допустим, у гэты момант. Не толькі выліваюць бруд. Но, конечно, в Координационном совете происходит разное, да, но он создан, цель его не для выливания грязи друг на друга, а для выработки общих подходов. То есть там создаются комиссии по направлениям деятельности, каждая комиссия занимается своей деятельностью. Это должна. плюс. Это, конечно, плюс. Да. Трэці? А третий, Координационный совет, как говорили, признан, значит, польским сеймом, Европейским парламентом, и он может представлять интересы белорусов на международной арене. То есть через Координационный совет можно решать проблемы белорусов. Сейчас самое главное — это как раз решение проблемы белорусов, находящихся здесь. Ну, нужно признать, быть реалистами, что на Беларусь мы уже не влияем никак. А здесь, Про это как мы еще поговорим. я недавно слышал информацию, 1 200 000 белорусов находится за рубежом, и у них очень много проблем. Только 25 тысяч, это Геннадий Манько говорил недавно, 25 тысяч, значит, человек получили международную ахову, а остальные нет. И, насколько я знаю, и к нам обращаются тоже много белорусов, у них огромные проблемы в легализации. Это ясно. Они Это боятся возвращаться, и они вернуться не ясно. могут. Гэта ваши тры пункты былі. Да, то есть Координационный совет может обращаться в госорганы, международные организации для решения вопросов белорусов. Прынамсі тых, которые за мяжой. І так у нас прагучалі такія аргументы, што Каардынацыйная рада — это інструмент, машына, которой можно карыстацца, которым можно карыстацца. І так склалася, што тры асобы, которые з майго правого боку, ідуць у Каардынацыйную раду, тры з левага не ідуць. І я прашу крыху інтэракцыі, то есть тых, хто з левага боку, кожны з вас можа задаць па адным пытанні каму заўгодна з тых, хто з правага боку. То есть вот вы выбаршчыкі, которые задаеце пытанні тым, хто балатуецца ў Каардынацыйную раду. Ёсць жадаючыя? Да, микрофон возьмите. Который тут гучал весь час, то, что Канкрэтнай асобе толькі, да, так. Выборы были и будут демократичные. На подставе чего вы гэта сцвярджаеце? Зноў выключаны мікрафон у вас. Включите, калі ласка. Что это у нас за тэхнічныя такія? Ён Я занадта. думаю, что это, конечно, КГБ. Но. Так. То есть, еще раз. Нет, еще раз. Так, все прогучало тут у всех трох, таму любы, хто жадае, может сказать на это пытанне. Толькі про адзін, калі свабодныя ласка. дэмакратычныя выборы. На подставе чаго вы сцвярджаеце, что это свободные демократичные выборы, калі проводится это на платформе, якая возникла в 2020 годзе падчас менавіта московской экспансіі на Беларусь, выйшла з пытання глубокой інтэграцыі, якая тады не спрацавала? И самое галоўнае, кто контролирует реестр выборщиков? Хто адкажа? Я могу сказать. Давай, калі ласка. Дзе там ён хіба ўключаны ці не? Красненькая кнопочка. Так. Я не маю дачынення да выбарчай камісіі в Каардынацыйную раду ці да якіх-то структур Каардынацыйнай рады. Але я ведаю з досведа мінулых выбараў, што мои сябры, мои знаёмыя, я сам галасаваў в выбарах Каардынацыйную раду, і былі людзі, якія былі з Беларусі, якія ездзілі в Беларусь. Ніхто іх не затрымаў, не арыштаваў, ніякай уцечкі інфармацыі не было. Таксама я ведаю, што кіберпартызаны на мінулых выбарах рабілі праверку, як там працуе сістэма бяспекі, то ніякіх пытанняў не было. І таксама я ведаю людзей праз сваіх знаёмых, якія працавалі, дапамагалі там Павлу Ліберу, кансультавалі, што чалавек ставіць сваё імя, сваю рэпутацыю на тое, каб это працавала. Бо у нас няма іншай сістэмы, каб правесці гэтыя выборы, любую вялікую кампанію, у нас няма іншай сістэмы, кроме этой, так? І таму нават калі она не дасканалая, просто хто боится, конечно, я разумею, у Беларусі могуць не галасаваць. Але хто знаходіцца за мяжой, я лічу, што калі вы не выйдзеце на поле, вы Вы дакладна не выйграеце. А калі выйдзеце на поле і хоць раз Вячаслаў, стукнеце але пра па мячу, адным пытанні. то тады варыянты ёсць, што у вас голас будзе ўлічаны і ніхто не будзе нічого там падтасоўваць. На пытанне адказы. Ну, чаму? Я як зразумеў. Зноў выключыўся. Памятаем, што трэба кожны раз націскаць. Добра, я як зразумеў, пытанне было у той плоскасці, што больш вы кажаце, хто падлічвае галасы, хто кантралюе, каб не было падтасовак і гэтак далей. Наогул всех реестр выборщиков, кто контролирует, акрамя всё іншае. Першае, кто, ну, Анатоль тут отказал, что верим лидеру. Лидер Казанов. Добра, А глядзіце. вот на другое, кто контролирует всех выборщиков, то есть списы выборщиков, кто контролирует, отказа не было. Кантроль спісаў выбаршчыкаў, я думаю, што ён ажыццяўляецца пасля верыфікацыяй пашпартоў. А я думаю, што у нас можна нейкім чынам. Может, спадар Александр, як человек, который был в лукашенковских структурах, так, скажет все-таки, кто контролирует зараз вот это 7 миллионов пашпартов, Наколькі які тэарэтычна могуць зняць. Калі не адчуваць, я магу унесці некую Ну. яснасць. Няма ніякага спіса. Нет, все равно он Еще есть, 7 раз. миллионов человек. Кто его контролирует? Не, яны знікаюць, як разумею, пасля, Я так? яшчэ раз, прабачце, няма ніякага спіса выбаршчыкаў. Как это демократичные выборы без списа выборщиков? Тэхналогія пабудавана на тым, што пры, як казаў Андрэй Колас, пры верыфікацыі чалавек з'яўляецца выбаршчыкам, але далей няма некага адзінага рэестра. Улічваецца толькі яго голас на этапе ўвахода, наколькі я ведаю, але гэта пытанне не да людзей, якія сядзяць у гэтай зале, гэта пытанне да Елены Прыходзькай і да Паўла Лібера. Тэхналогія пабудавана менавіта на том, што няма чаго скрасці, няма чаго перадаць КДБ. Але я прапанаваў бы зараз на гэтым спыніцца, таму што людзі, якія знаходзяцца ў гэтай зале, не ведаюць адказу на вашы пытанні. Да, добра. Я тогда пытанне Не, да пачакайце, У вас пачакайце было секунду. пытанне. Можна я задам Калі ласка, сваё так. пытанне? Можна пытанне? Так, калі ласка, калі ласка. Паспрабую быць пазітыўным. Зноў нешта там такое. Включите еще раз, прабачце, что-то такое. Так, калі Ну, ласка. нормально, нормально. Паспрабую быць пазітыўным. Слухайте, вот моя сённяшняя візія, мой сённяшні погляд на Слухаю. тое, чым павінна займацца Каардынацыйная рада, чым павінна займацца Каардынацыйная рада, яна менавіта ў тым, што яна не павінна займацца праблемамі дыаспоры. Таму што гэта вельмі, вельмі проста. Ведаеце, вельмі проста сказаць: мы будзем шукаць вось там, дзе ёсць под лямпай как бы вось место, там будзем шукаць. Батарейка села. А там, дзе вось складана, туды мы не пойдзем. А складана якраз займацца праблемамі беларусаў у Беларусі. Складана займацца вызваленнем Беларусі, складана займацца нейкімі міжнароднымі пытаннямі. І таму у маём уяўленні праблемамі дыяспоры павінна была займацца сама дыаспора і, магчыма, без удзела такіх людзей, як я, таму што я таксічан для нармальнай дыаспоры. Нармальная дыаспора павінна сама вырашаць пытанне. Ну, для любого, ведаеце, беларусы любяць са мной так вот пагаварыць, сказаць: «Ну, привет из Минска», але ні ў коім разе не как бы не паказаць, што яны мяне ведаюць, тыя, хто збіраюцца ў Беларусь вярнуцца. Таму, конечно, я таксічны. І праблемамі дыаспоры павінна займацца не палітычная дыаспора. І пытанне- Яна будзе пытанне, яна іх хутчэй вырашыць. Але я чытаў праграму Андрэя Коласа, там напісана адваротнае, цалкам адваротнае. Там напісана, што нахер ваши вялікія там палітычныя пытанні, пусть імі займаецца офіс Ціхановскай ці Латушка сам, потому что гэта не ўплывае на жыццё грамадзян, а мы будзем заниматься менавіта гэтым. Вось як вы себе уяўляеце? Ну, мне падаецца, гэта как бы некая ну, недарэчнасць, памылка и так далее. Як себе вы вот гэта ў вашым выглядзе? Добра, мяне чуваць, так? Спадзяюся. Ага. Значит, ну, я адкажу так. Калі у нас ёсць выбарчы орган, ну, протапарламент, давайте паглядзім, чым займаюцца іншыя парламенты ў іншых краінах. Ну, яны займаюцца жыццём грамадзян, праўда ж? Ну, праўда, яны займаюцца жыццём грамадзян, утвараюць законы, ну, сочаць за жыццём і гэтыя законы трошкі перарабляюць. Чаму наша Каардынацыйная рада павінна займацца не жыццём нашай дыаспоры, а некімі праблемамі вырашэння, ну, сусветнага маштабу? І каментары у нас звычайна. Нейкіх там, все каментуюць не простае жыццё, все каментуюць нейкія падзеі, цалкам не звязаныя. Венесуэла. Венесуэлу каментуюць, Трампа каментуюць, абы чым займаюцца. Ну, глядзіце, у Сейм у Польшы, у Германіі Бундестаг, яны вырашаюць праблемы простых людзей? Вырашаюць. Я іду у Каардынацыйную раду со сваім спісам вырашаць праблемы простых людзей і займацца тым, чым павінен займацца выбарны орган ну, звыклай дзяржавы. Ну, Всё просто. У дэпутатаў, конечно, іншыя і магчымасці ёсць. Да, спадарніку, зараз другі мікрафон уже павінен быць. Пытанне таксама для ўсіх. Лепш да аднаго, калі ласка, таму што мы ніколі не скончым эту тэму. Так, все Не, працуе. ну, такое агульнае пытанне. Пасля А хто-нибудь адзін адкажа. Пасля кейса Мельнікавай, пасля таго, як адмовіліся праходзіць паліграф удзельнікі КРС, як вы после гэтага ідзеце туды, у гэтую арганізацыю, якая да гэтага мела не вельмі добры такі ад людзей водгук, а зараз увогуле як можна давер людзей атрымаць і хто будзе галасаваць, калі, ну? Можна? Так, вось там мікрафон возьмите, хто хоча. Ужо працуе, так? Так. Добра, я вось, паліграф такая тэма. Я учора, у мяне былі дэбаты таксама з прадстаўніком спіса «Воля», і я ўжо гэтую тэму ўздымаў, можна паглядзець у мяне ў фейсбуку на старонцы. Глядзіце. Тады коротко. Коротко. Я гатовы прайсці паліграф. Усе кажуць: «Да, ну, давайте праходзіць». Я гатовы, скажите мне, дзе і калі. Вось мне ніхто не кажа. Вось наши апаненты, спіс «Воля», яны ўжо гэтую тэму педаліравалі ў мінулым КС. Калі ласка, я гатовы, ну, Зараз я я чакаю калегу дату. запытаюся, хіба няма паліграфа ў нас? КС адмовіўся. Я згодны, я буду гэта рабіць, я буду падтрымліваць у гэтым спіс рух «Воля». Так, давайте разам рабіць, давайте праходзіць, толькі я не магу дачакацца месца і даты. Ясно. Добра, коротко толькі, калі ласка, Анатоль. Включены. Тэма добрае пытанне, адкажу проста: а якое мае дачыненне Мельнікава да ўсіх тых людзей, якія хочуць рабіць перамовы, рабіць перамогу? З 94 -го года в беларускай дэмакратычнай супольнасці было столькі скандалаў, столькі розных агентаў, і тады атрымоўваецца, наогул не трэба не верыць нікому, нічога не рабіць, калі хтосьці где-то штосьці там зрабіў, і такое было. Усюль ёсць людзі, якія сумленныя, якія не сумленныя, і это не ўплывае на структуру, і калі прыходзяць новыя людзі, хочуць, каб там был порядок, это будзе. Что датычна як бы поліграфа, адкажу: у нас ёсць полиграфисты, которые прайшлі падрыхтоўку, якія праверялі людзей. Я непасрэдна таксама прайшоў падрыхтоўку, праводзіл полиграфирование людзей в палку Каліноўскага, і мы арганізуем это, і я заклікаю ўсіх, хто жадае, каб у нас был порядок і мы пазбавілись выпадковых людзей, каб выбарцы прымусілі сваіх прадстаўнікоў каардынацыйнай радзе, каб была прынята эта пастаноўка, што все палітычныя там лідары, якія займаюць пасады нейкія в дэмакратычных структурах, прадстаўляюць Беларусь на міжнародную повестку прадстаўляюць, яны все прайшлі паліграф. І не трэба тут маніпуляваць этим, куды б трапіць гэтыя дадзеныя. Ёсць працэдуры, все прапісана, нават нестандартных сітуацыях, як это робіцца, куды ідзе інфармацыя, і все там зразумела і адэкватна. Дзякую, Анатоль. Цікава, што значыць, калі вы прайшлі падрыхтоўку, так разумею, ёсць адна фракцыя, адзін спіс, который ведае таксама, які абысці паліграф. Бо падрыхтоўка над гэтым, я прашу, это жарт. Спадар Назар, вы хацелі дадаць два словы, так? Ну, два, таму што як бы мы не можам всю программу присвятить Я Координационной хотел Раде. по поводу полиграфа добавить. Значит, насколько вы знаете, в свое время Байпол также занимался предоставлением услуг полиграфа, полиграфировал членов Объединенного переходного кабинета, пытался, обращался в офис Тихановской по этому вопросу, к другим демократическим силам. Своих людей вы регулярно, значит, обследовали на полиграфе. Я хочу сказать про полиграф именно Координационного совета. Во-первых, Координационный совет состоит из депутатов, которые выбирают люди. Так? Если человек выбрал значит, своего представителя, депутата, то по логике он отвечает перед избирателем, а не перед кем-то, кто его хочет полиграфировать. Это раз. Значит, если полиграфировать, значит, где вы встречали в парламентах, чтобы депутатов парламента после их выборов в парламенты отправляли на полиграф? Такого, это нонсенс. Таксама. Значит, не, ну да. Значит, далее вопрос. Если проходить полиграф, то его должны проводить лица не заинтересованные. Это не одна фракция говорит: «Мы будем полиграфировать сейчас вас всех, а если вы не пройдете, мы вас накажем». Ну, к примеру, да. Прохождение полиграфа – это фактически сбор данных о человеке, который можно потом интерпретировать по-разному. Ты прошел полиграф, через пару месяцев ты поругался с ним, говорит: «Ты знаешь, вроде не совсем-то и прошел, сейчас мы эту информацию опубликуем». Вот. То есть однозначно, если проходить полиграф, то это должны быть иностранные службы, не службы, а организации, Службы которые было добра. Являются коммерческими, то есть и не белорусскими однозначно. Добра. То есть заплатили в организацию, Ясно. Представляющие такие услуги, прошел полиграф. И еще момент. Полиграфировать можно своих работников. То есть Координационный совет – это депутаты. Но если берутся работники, обслуживающий персонал, вести YouTube-канал, Telegram-канал там и так далее, секретариат, Может быть, набираются такие люди правила на зарплату, Так надо то, может Кравцова. Быть, их и можно провести, Слушай, Иван отправить. Кравцов, главный сотрудник Координационного О, совета. значит, Ну, как бы наемный добра, сотрудник коллеги. Кравцова на полиграф. Ради Я бога. думаю, я спадзяюся, Краўцоў гэта Это глядзіць. должен решить Координационный Окей. совет. Коллеги, закрываем тему Каардынацыйнай рады. Чакайце, У нас у меня яшчэ все-таки будзе. пытанне есть да Ціхавіцкага, раз у нас всех собрало, оно вельмі кароткае. Тут прогучало, я хочу сказать, что я покину после этой передачи координаты юриста с Руха солидарности «Разам», які вчора выиграл в суде польским суд, что признали працоўную книжку белоруса. Это, я думаю, важно. Вот журналисты могут взять. Так, И абсолютно. самое вот галоўнае, что тут не прогучало. Спадар Дзікавіцкі, вы памятаеце такі момант праймерыза, калі на Берасцейшчыну паехалі прадстаўнікі той пяцёркі і масава пачалі галасаваць за Губарэвіча, і Севярынец психанул? У меня пытанне. Тут романтика была про КГБ за межу, это трэба было пытаць у калегаў спадара Азарова по першому переходному кабинету, як посольство работают. Там КГБ работало и работает с выпускником. Что перашкаджае наполнить любыми голосами прапановую модель КГБ Республики Беларусь? Я могу. Не, пачакайце, не, стоп, стоп, стоп. Не, я не буду адказваць на это пытанне, пытанне тут задаю я, і канец этой тэмы зараз. Я просто не разумею, якое это пытанне мае дачыненне да этой дыскусіі. Как? Потому что якраз свободные выборы ці не свободные, демократычныя ці не. Так, давайте Адкуль так. галасы? Цяпер я паглядзеў справаздачы з працы офісу Святланы Ціханоўскай за апошнія тыдні. Зараз буду чытаць. Спадарыня Ціханоўская сустрэлася з прэзідэнтамі Італіі, Латвіі, еўракамісарам, узяла ўдзел у шэрагу міжнародных форумаў, дае інтэрв'ю замежным медыям, беларускае пытанне ў міжнароднай павестцы прысутнічае. Што тычыцца АПК, так узгадаю хаця б тое, што высілкамі, галоўным чынам, Паўла Латушкі Міжнародны крымінальны суд пачаў у сакавіку разгляд справы магчымых злачынстваў беларускага рэжыму супраць чалавечнасці. Не надта, што праўда, ёсць інфармацыя пра тое, што робяць іншыя міністры ў кабінеце, але праца ўсё ж ідзе. Вот цяпер пытанне: а чым вы незадаволеныя? Чым канкрэтна, як бы, што хочаце зрабіць альбо робіце вы, чаго не робяць яны, так званыя структурныя дэмакратычныя, ну, арганізацыі, структурная дэмакратычная апазіцыя? Хто пачне? Спадар Азараў. Я в свое время был в объединенном Вот переходном это кабинете. Добра, што вы пачынаеце. Я і хацеў з вас пачаць. И у меня есть несколько вопросов, которые очень наболели и которые никто из белорусских независимых СМИ не хочет слушать, как ни странно. Когда Можете я задавать. обращался, ответ один: «Нам это не интересно». Мы С этой аккурат зараз на такой позицией платформе, так. согласны некоторые члены кабинета были в то время, но они предпочитают это молчать, поскольку, в общем, вы начали про поездки Светланы Тихановской, международной встречи. Этот вопрос критикуется многими белорусами, да, что встречи пустые, просто встретилась, разошлась, и, как говорит Франок, сделали фоточки, и на этом результат этой поездки. Ну, мы ж не ведаем, ці яны пустыя, так. Так вот, я участвовал в международных встречах вместе со Светланой Тихановской. Значит, и для себя вынес вывод такой. Значит, в большинство встреч а не просто протокольная. То есть, как говорит Франак, это его фраза для фоточки. Так? То есть встретились, Тихановская говорит: «Я представляю белорусов, значит, в Беларуси диктатура, Лукашенко преступник, его нужно привлечь». И ответ: «Да, мы вас поддерживаем, спасибо», пожали руки, разошлись. Сделали фотографии. И на этом встреча закончилась. Значит, я поднимал вопрос в кабинете, что встречи должны быть не протокольными, а они должны носить какой-то результат. То есть, если мы посмотрим, как встречаются международные политики, они подписывают меморандум о сотрудничестве, какие-либо договора, не знаю, документы, в которых значит, представители той страны, с которой встретилась Тихановская, берут на себя обязательства. То есть офис Тихановской пишет, к примеру: «Мы договорились о том-то». А где этот документ? Есть ли какой-то документ? Второй вопрос отсюда выходит, что Тихановская не подписывает никаких документов вообще. То есть, если ты ничего не подписываешь, ты боишься брать на себя ответственность. Если ты подписала документ, ты должна отвечать за его содержание. Но в кабинете отсутствует до сих пор делопроизводство, и там нет ни одного документа, не создано кабинетом за всю его историю. Хіба нейкі дакумент Нету ёсць, ни не можа такога быць. приказов о приеме на работу, ни приказов об увольнении, ничего нету. То, Так, что зараз, секунду. Кабинет практически превратился, это не, значит, не прото правительство, да, как можно так назвать. Это просто организация в телеграм-канале. Ты открываешь телеграм-канал и читаешь, что они там делают. И Галоўная прэтэнзія. Так, што подождите, подождите, я долго ждал. Значит, Калі ласка. Если вы хотите увидеть какое-нибудь постановление кабинета, да, вы читаете телеграм-канал: «Кабинет принял постановление о поддержке Украины». Окей, где это постановление? Его не существует. Там находятся выдержки из документов, основные направления. В свое время мы хотели все-таки, я требовал создать делопроизводство, что каждое постановление должно быть распечатано, подписано Тихановской, либо министрами, там, ну, это уже другой вопрос, зарегистрировано в журнале, как положено, да, и положено в сейф. Как мы Журнале. Видим документы Рады БНР, да, они есть, они подписаны министрами, можно в музее посмотреть. А документы, значит, кабинета, они не существуют. То есть, если значит, представители иностранных государств попросят какой-либо документ посмотреть, то его нет. А еще был комический случай. Поехал я в Украину. А при пересечении границы меня спрашивают, значит, кто вы? Я говорю: «Я министр, значит, кабинета Тихановской». «Окей, где ваше удостоверение? Покажите удостоверение». А что я ему могу показать? Я ему могу показать телеграм-канал, где это написано. Вот, в телеграм-канале посмотрите. Ну, то есть это смешно, это вообще, ну. И этот вопрос поднимался, и уже сколько существует Объединенный переходный кабинет с 23 года, ничего не изменилось. А И скажите, это, а что самая тогда трэба главная рабіць? проблема: не подписываешь ничего, ты не берешь на себя ответственности ни за что. Если они принимают концепцию, к примеру, концепцию о возмещении ущерба пострадавшим, так, белорусам, от режима Лукашенко. Я участвовал в дискуссиях, я говорю: «Окей, где эта концепция, кем она подписана и кто наберет обязательства на себя?» «Азаров, значит, не мешай нам работать, давайте микрофон другому». То есть это только можно на сайте Тихановской увидеть эту концепцию, просто текст без никаких реквизитов. Документ, есть реквизиты документа. Это подпись, значит, печать органа, если есть, он должен быть зарегистрирован в установленном порядке, издан органом определенным, тогда это документ. А когда это просто на сайте почитать, люди будут обращаться: «Окажите мне помощь, вы, значит, приняли концепцию или там постановление вынесли». Да кому им обращаться? Нет, этих документов не существует Ваша в галоўная природе. Прэтэнзія, што няма справаводства, няма дакументаў, няма адказнасці, так? Конечно. І па-вашаму, вот гэта трэба у першую чаргу зрабіць. У першую, не у першую, но это Увогуле. трэба зрабіць увогуле, конечно. Спадар Анатоль. Ці Можно я? Калі ласка. Ну, конечно, громадную проблему знайшлі. Все-таки не трэба так уже зусім прымітыўна разважаць пра палітыку, в тым ліку міжнародную, пра фотачкі і так далей. То, што сустракаецца, это добра. Але ж ёсць тут два палітычных момантах. Па-першае, апазіцыя не прызнавала вынікі антиконституционного переворота 96 -го года. А вось той выбор, перадапошні выбарчы фарс, я уже казал, так, и он, между прочим, еще приводил до замены оппозиции и к тому, что московский проект, который был, просто переехал уже на Захад и стал заходнім. І праблема не в Тихановской, ці хто будет на яе месцы, таксама не только пэўны час. Праблема тым, што ў Захада насамрэч няма адэкватнай палітыкі да Беларусі, і яны нават не імкнуцца гэта рабіць, прычым нават па дробязях. І, конечно, тут вельмі прыгожыя словы гучалі, але ж это ніяк не паўплывае на Брюссель. І, прабачце, не сидел бы Лукашенко 32 года при уладзе, калі б Захад хоть минимально хотел бы его заменить, и каб Беларуси была демократия, у них ресурсов хапала. Таму, в принципе, тут нават такія краіны, як Греции, таксама іхніх прэм'еров можна абвінаваціць тым, што яны просто ездят и фоткаются, вот, і гэтак далей, потому что, прабачце, я ведаю міжнародныя прыклады, калі прэм'еры даведаваліся, так, што з іхнімі краінамі будуць рабіць, потому что не так все просто зараз в свеце. І таму трэба все-таки не зводить это все до канцелярии, а меморандумы, Так что апошняе, а меморандумы, ну, я подписывал, спадар Алексей ведает, это самое, яны ёсць, Конституция Беларуси ёсць, и пажадана, конечно, каб Тихановская все-таки вернулась в рэчышча закона, и хотя бы там Але што вы маеце на ўвазе ўрэчышча закона? Конституция без всех референдумов. 94 года. Да, признание, что в 96 году был антиконституционный переворот. Это азы, с которых можно пачынаць хоть минимальную беларускую палітыку в вельмі кепскіх умовах, калі на Захадзе так на Беларусь глядзяць зусім по-іншаму. Добра. Мой коллега давно тянет руку. Я хацеў падсумаваць спадара Азарова. Ён так вельмі добра распавядаў пра тое, што няма справаводства, так, няма пасведчання. Аднаго слова яму не хапіла. Гэта імітацыя. Імітацыя дзейнасці. Імітацыя справаводства. І імітацыя ўвогуле, ну, дзейнасці і імітацыя барацьбы, імітацыя адстою. Так гэты сустрэчы, гэтыя вот там крымінальны суд, там працэс для Лукашэнкі — это імітацыя, по-вашаму, так? Я думаю, что так, тому что я як гісторык і чалавек, які быў у архівах, я разумею, что я не магу зразумець, што застанецца у архівах пасля офіса Светланы Тихановской. Вы мне адкажыце, якія дакументы? Іх няма, няма нічога, ну, падпісанага. Правильно кажа Азараў, што застанецца у архівах? Застанецца тэлеграм і фотачкі. Ну что, я не правы? Сервер. Ну. Я могу? Так, калі ласка. Ну, я нагадаю вядучаму аб тым, што ён задаваў у адным пытанні адразу два. Два, так. Чым ты не задаволены? І што робіце? І што ты сам І робіш? ніхто не сказаў, да, толькі вот вы. Так, і таму, конечно, не ведаю, ці хопіць мне часу. Я, конечно, па-першае, падтрымаю, конечно, Александра Азарова у чым. Калі я быў у каардынацыйнай радзе, калі прапанаваліся слуханні ці зацвярджэнне некай кандыдатуры на ту ці іншую пасаду, ну, я як нармальны чалавек, вось Александр адслужыў у службах, не ведаю, як правильно сказаць по-беларуску, а я адпрацаваў у бізнесе, так, і для мяне как бы зразумела: ты прызначаеш чалавека на кіраўнічую пасаду, у яго павінна быць должностная инструкция на 7 сторонок, где прописаны его задачи, мэты, абавязкі, заробак, і гэта павінна быць. І я попросіў: слухайте, ну вот каб я мог сказаць, падыходзіць Иванов да пасады ці не падыходзіць, вы мне дайте вот, ну, нейкі документ. Патрабаванне, так? Мне даслалі, ну, ведаеце, два абзаца. На два абзаца, на жаль. Гэта, канешне, выглядае як некая тэхнічная праблема, якая не з'яўляецца істотнай, але праз гэту праблему відаць весь падыход да працы. Ці можна гэта змяніць? Ну, канешне, можна, калі было б жаданне. Але гэта такая дробязь. Ведаеце, агульны адказ у меня такі. У меня няма ніводнай прэтэнзіі Павлу Латушка. О. КНАУ. Увогуле ніводнай прэтэнзіі зараз няма. Калі мы с ним былі разам у каардынацыйнай радзе, былі. Зараз няма. Чаму? Ну, ваши Таму, стасункі што прыязнымі не назовешь, а вы вот Ну, мы хваліце. потискаем руки друг другу, калі сустракаемся. Чаму няма прэтэнзій? Таму што любой чалавек, у тым ліку сидзячы ў этой ж зале, у тым ліку наш гукарэжысёр ці аператар, які зараз здесь знаходзіцца, ён можа зарэгістраваць сваё НАУ, шукаць грошы і працаваць. Якія у меня могуць прэтэнзіі? Толькі ў адным тым, што я плачу падаткі ў Польшы і частка маіх падаткаў ідзе на яго працу. Але пакуль я не грамадзянин Польшы, я не магу ніяк прад'явіць гэта. Але няма ніякіх праблем у меня пытанняў да Латушкі, да Цыпкала, да Пазняка, да ўсіх астатніх, хто сам сябе робіць некую працу. Калі паважаная Светлана Ціхановская прыязджае кудысьці і кажа: «Я прадстаўляю беларусаў» ці «Я прадстаўляю дэмакратычных беларусаў», у меня з'яўляюцца пытанні. Чаму? Таму что не таму, что няма там пратаколу, чагосьці яшчэ. Ведаеце, есть буйныя пытанні. Вось как бы 30 сакавіка гэтага года, калі ўздымаўся сцяг незалежнай Беларусі у Вільна, была прамова Светланы Георгіевны, з маёй павагы да яе і увогуле да працы ее офіса, і там яна казала, звяртаючыся да Літвы, у тым ліку да Еўропы, аб тым, што Еўропа не павінна ісці па шляху ЗША, не павінна здымаць санкцыі, не павінна паслабляць рэжым, таму што гэта ўмацоўвае рэжым. Для меня гэта гучала так: мы супраць таго, каб вызваляліся беларускія палітвязні. Так, У яе есть некая думка, у яе дарадцаў есть некая думка. Магчыма, яны правы, але яны ў меня ніяк не запыталіся. Я з'яўляюсь беларусам у міграцыі. Дэмакратычны, я буду галасаваць на выбарах у Каардынацыйную раду. Якія у меня з ёй стасункі, так, каб яна перад тым, как нешта казаць, запыталася у мяне: «Слухай, а вот, ну». Калі як трэба рабіць, по-вашаму, трэба мець нейкі, не ведаю, больш цесны контакт ці? Не асабіста, но павінна. Мы, ведаеце, как бы у чым была праблема 25-го года, калі падоўжыліся паўнамоцтва Ціхановскай назаўжды? Не ў тым, што яна дрэнная. Канешне, за яе прагаласавала 3 мільёны чалавек, і, канешне, калі слухаю спадара Владимира Мацкевича, якой вельмі паважаю, ён правы, не маў нікого, ні ў каго іншага няма такого буйнога палітычнага капіталу, Мандату. мандату. Але магчымасць вось гэта все рабіць на свой асабісты розум азначае, што яна ператвараецца ў таго самага Латушка, які сам себе што нешта робіць, не пытаючыся ў меня. І ў гэтым праблема. Вось, ведаеце, у сістэме гэтых стасункаў Ну, Каардынацыйная у гэтым рада буйная будзе, праблема. Магчыма, но Так Каардынацыйная што рада трэба? мінулым Значит, по-вашаму, трэба нейкім чынам зрабіць так, чтобы, калі офіс Ціхановскай ці Светланы Георгіевна прадстаўляе Беларусь, чтобы это было рэальнае прадстаўніцтва. Як гэта зрабіць? Конечно. Слухайте, ну як гэта зрабіць? Ведаеце, зараз будзе вось гэта арганізацыйная гульня Мацкевіча, так? Мацкевіча, так. Хто павінен быць замаўляць гэтую гульню? Хто павінен быць заказчыкам гэтай гульні? Ну не сам же Мацкевич і на нейкая група НГО. Калі нехта прэтэндуе, маюць падставу, каб прадстаўляць увесь дэмакратычны рух, то, напэўна, гэта арганізацыя под названием офіс і павінна замаўляць у Мацкевіча гэтую гульню Ясна, і хіба павінна зараз спадар аб'ядноўваць. Мікалай будзе. І павінна адпавядаць таму статусу, якім яе надзялілі беларусы. Таму вось гэтым, канешне, ёсць адказ на тое, а што я сам раблю, але на гэта, напэўна, уже няма часу. Дзякуй. Спадар Мікалай, Мікалаю перадаем. Ну, наконт дзейнасці офіса ўжо тут сказалі, я згодны з гэтым, што гэта імітацыя, гэта не дзейнасць, бо вынікі, якія мы маем за гэты час, гэта такія кейсы, як Гаюн, той же самы план «Перамога», таксама кніга гэта такі Чорная кніга Беларусі. Да, ЧКБ, гэта такі падстаў простых людзей, гэта такая я не ведаю, такі мінус усёй апазіцыі, і што пра адказнасць там увогуле не ідзе, то есть няма сувязі. Яны там нешта дзейнічаюць ад імя беларусаў, бяруць грошы ад імя беларусаў, а адказнасці перад беларусамі яны ніяк не нясуць. Ну, гэта такі адзін аспект. Яшчэ такі мінус, як я бачу, тое, што ёсць перакос у гэтай, ўсё ж такі займаюцца знешняй палітыкай, то есть палітыка там з Еўропай, з ЗША, тое, што яны нам дапамогуць, тое, што нас вырашаць нашы праблемы. Лічу, што гэта за 30 гадоў не вырашылі, і зараз яны гэтым займацца не будуць. Праблемы беларусаў павінны вырашаць самі беларусы ў першую чаргу. І тое, што нашы палітыкі сёння займаюцца на большасць гэтай знешняй палітыкай, працай з тымі, хто іх спансуе, можна так сказаць, а не займаюцца праблемамі той жа беларускай дыяспоры ці увогуле тым, што зараз адбываецца ў Беларусі. Вы разумееце, вот сёння не ездзяць з гэтым палітвязні, у нас там палітвязні, трэба выпускаць палітвязняў, трэба санкцыі болей. Хаця за 5 гадоў мы бачым, што санкцыі, ну, так сабе стратэгія. Але сэнс у тым, што на сёння ў нас не 1500 палітвязняў, у нас сёння ў закладніках уся краіна. І гэты рэжым Лукашэнкі, які. прапуцінскі, акупацыйны. То есть мы ж сёння маем вялікую праблему, што будзе ў дальнейшым. Мы увогуле гэты пытанні важныя. Трэба больш займацца палітвязнямі, по-вашаму? Не, дачакайся. Трэба займацца важнымі пытаннямі, фокусіроўкай на тое, што трэба вызваляць краіну у першую чаргу, на гэта трэба, калі ўжо знешняй палітыкай займацца. І спыненне рэпрэсій гэта, ну, гэта як частка гэтага. Але мы бачым па выніках, што, ну, гэта не ўплывае, іхняя дзейнасць на гэта не ўплывае. І яшчэ такі мінус усёй працы офісных структураў — гэта тое, што на сёння мы страцілі незалежныя СМІ, яны сталі залежныя, яны сталі з той жа прапагандай, што і тыя СМІ Лукашэнкі, калі аднабакова паказваюць толькі інфармацыю пра офісы, яго структуры, фінансуюцца толькі лаяльныя СМІ, якія гэта ўсё добра паказваюць. Я ўжо не кажу пра тое, што там хлусні, ну, прапаганда без хлусні. Ну, так, бачыце, вы тут можете свободно говорить, что хочете. Ну, вось дзякую вам за гэта, за запрашэнне, што можна выразіць тое, што думаюць шмат хто. Гэта не толькі маё меркаванне, а гэта агучваецца ў Фейсбуку. І дык вось, то іхняя дзейнасць, ну, ніяк. Падсумуйце, што трэба рабіць, вот што, по-вашаму, трэба рабіць? Што трэба рабіць? У нас на сёння і не на сёння, а даўно ўжо няма суб'екта апазіцыі як такавога. У нас ёсць фрагментарная там нейкія ініцыятывы, культурныя, нейкія праваабарончыя, няма суб'екта апазіцыі. Трэба ствараць структуры, якія маглі бы быць сапраўдным суб'ектам. Гэта калі на сёння мы маем шмат прадстаўнічых структур, але не маем структуры, якія нізавыя, гарызантальныя сувязі, якія аб'ядноўваюць людзей, якія кансалідуюць беларусаў тут, у замежжы. Ну, я разумею, што ў Беларусі гэта зараз немагчыма з такім ціскам, але ў замежжы мы находзімся у вольных дастаткова умовах, і мы можам гэтым займацца і ствараць. Добра, дзякую, дзякую. Только одна реплика, одна Только реплика. одна реплика, потому что я ж таксама не казаў, што мы зрабілі. Вось. Ну, мы весь час робім у вельмі цяжкай сітуацыі. Адзінае, што, конечно, маніпуляцыя пра выбары падчас выбарчага фарса, она уже старая. Але ж, напрыклад, 23 годзе, так, мы цалкам разглядзелі пытанне па палітвязням, практычна все наши документы. Это была такая методычка, яны нават дадзены былі во всей прессе, это никому не цікава. Потому что, слушно сказал коллега, цалкам адсутнічае беларуская суб'ектыўнасць, прычым она не штучная. Заўважце, што один Мікола Статкевич, один, так, только вернул беларусам суб'ектнасць. Але ж нават ён не змог дамагчыся, кого тое пытанне, которое таксама падымалі, пра ядерную небяспеку Беларусі, падымалася на ўзроўні дыаспоры. Таму сітуацыя вельмі кепская. Хто хоча, напрыклад, даведацца, што трэба рабіць з палітвязнямі, пакідайце адрэсы, калі прэс туды не глядзелі, я магу скінуць. Такіх заяў вельмі шмат. Добра, дзякую. Вы яшчэ хацелі сказаць два слова. Да. Значит, І па апошнія два слова і далей ідзем. Добра. Я согласен, конечно, с Меньковым, но я услышал у него в речи один нарратив режима Лукашенко. Кейс плана «Перамога». Я хотел бы уточнить, что он имел в виду. Да. Дарэчы, пытанне ад гледача у нас ёсць па плане «Перамоги». Что, краіну Не-не-не. скажите, где такое было и было реализовано. Слухайце, коллеги, Я задаю вопрос конкретно господину Менькову, что он имел в виду кейс плана «Перамога». Он сказал два слова. Добра, да Я хочу, чтобы он уточнил. Окей, ну да гэтага, у прынцыпе, фармальна офіс Ціханоўскай не меў дачынення, правильно? Як это не имею? Ці меў? Калі, Не меў. Окей. Ну, глядзіце, я знаходзіўся ў Беларусі до 23 года, чакаючы, калі я быў запісаны ў гэты план «Перамога». І такіх было людзей вельмі шмат, якія спадзяваліся на тое, што гэта адбудзецца. Чаму увогуле гэта выйшла нейкім там віншаваннем на 8 сакавіка у метро ці што яшчэ? Гэта ўвесь быў план такі ці што? А значит, смотрите, віншаванне на 8 сакавіка, этим занималась другая организация. Мы к этому отношения не имеем никакого. И мы выступили, значит, Так, мы а кто? выступили, мы были против этого, и мы заявили публично, я имел большие потом проблемы с Светланой Тихановской, она заявляла, она мне писала личное сообщение на эту тему, о том, что мы не Але правы. хто это зрабіў тады, бо не зразумела. Кароткае Не-не, пытанне. Краіна, дзе быў рэалізаваны падобны Это другой вопрос. Дело в том, что нарратив режима — кейс плана «Перамога», и ставят рядом кейс Гаюна. Причем здесь Гаюн и план «Перамога»? Это вообще совершенно. За тое, што вы людзей падводзіце ў зман. Какой зман? А як гэта назваць? Он быў ці не быў? Можна я? План, конечно, был. Зараз. Окей. План был. Завяршайце адказ. Вопрос вас в том, Завершайте что отказ. Подождите, вопрос в том, что план не был реализован. Вот это кейс вы называете, да? Он мог быть реализован, но только в 2020 году. Поверьте практике. Добра, давайце, калегі, вы скончылі свой адказ. Так, яшчэ мая чарга на это пытанне адказаць. Шаноўныя сябры, давайце спынім чаканне, што хтосьці там вырашыць, весь час шукаем нейкіх лідараў. У нас в Беларусі кожны лідар. Таму што калі дайце сказаць маё меркаванне. У нас, калі паслухаць людзей, яны ва ўсім разбіраюцца. Якая не праблема стаіць, столькі размоў, но ніхто нічога не робіць, калі ну, пачынаецца праца, так? І вось канкрэтная справа, что тут, напрыклад, сядзяць тры структуры. Вот я бачу, вот два чалавека і наша структура. Далучайцесь да нейкіх структур і працуйце ў іх. Рабіце пратаколы, рабіце справы, вырашайце канкрэтныя пытанні. Потому что калі у нас вся повестка ідзе толькі абмеркаванне там офіса, кабінета, там нейкай структуры, партии, там проводить аналогии с какими-то там проблемами, поразами, так ніколі ничего не вырашаецца. Суб'ектнасць Беларусі могуць вярнуць толькі беларусы і могуць вярнуць сілай. Ніякімі там галадоўкамі, пратэстамі, выбарамі, там, не ведаю, санкцыямі нічога не вырашаецца. Толькі калі мы будзем моцныя, калі ў нас будзе сіла, тады мы можам штосьці вырашыць. Дзякую, У нашай Анатолій, фракцыі ёсць на это план. Мы рабілі «Полк Каліноўскага» ў 23 годзе канферэнцыю «Шлях да волі», дзе была прапанавана канцэпцыя вызвалення Беларусі. Она актуальная, хто хоча, далучайцесь да нас, падтрымоўвайце нас, мы это будзем рэалізоўваць. Дзякуй, Анатолій. Нагадаю, што вы глядзіце дэбаты «Рэспубліка». Каментуйце, лайкайце, дзеліцеся гэтым эфірам. І у нас ужо ёсць некалькі пытанняў ад гледачоў, і пытанне ад гледача, я думаю, што мы, можа, пару чалавек такі адкажа, хто хоча на гэтае пытанне, бо калі ўсе пачнем адказваць, не ўсіх датычыцца яно. І пытанне такое: ці згодныя вы з тым, што толькі дэмакратычныя сілы, якія фінансаваныя самімі беларусамі, здольныя прадстаўляць інтарэсу народу, бо калі фінансуе нехта іншы, значыць, мае ўласныя інтарэсы? І калі так, дык як гэта зрабіць? Вы, спадар Кулак. Так, Он хіба працуе. Уключаны, так. Добра, вось пунктам маёй праграмы менавіта ідзе самафінансаванне, і мы ўздымалі уже, хлопцы здымалі тэму суб'ектнасці, і вось рух «Воля» таксама кажа пра суб'ектнасць. Суб'ектнасць пачынаецца з эканамічнай незалежнасці. Ты не можаш быць суб'ектным, пакуль ты залежыш ад грошай. А беларусы гатовыя фінансаваць? Ну, мы бачым, што асабліва не гатовыя, гэта бяда. Вось я Так як гэта заклікаю, зрабіць? я іду сам сябе фінансаваць. Ну, у чым праблема? Давайте усе дэпутаты Каардынацыйнай рады пачнем з сябе і будзем фінансаваць сваю Так, а хіба дзейнасць. фінансуюцца кандыдаты? Конечно, вы Так? скажите мне, што скрала У сэнсе, Мельнікова, я якія маю на грошы? увазе кожны канкрэтна. Вот вы будете у каардынацыйнай радзе, вы будете што, заробак хіба атрымліваць? Я не ведаю, я ведаю, што Мельнікова скрала грошы Каардынацыйнай рады, Ну, ці не? значыць, давалі на функцыянаванне самой рады, Ну да? хіба што ездзяць людзі на канферэнцыі, там жывуць, пражываюць, гэта камандзіровачныя за свае. А як, то есть, добра, скажите, хорошо, а як зрабіць, Не. а як зрабіць тады, як знайсці гэтыя грошы на беларускія Калі ласка, давайте звяртацца. І вы бачылі хоць раз у Каардынацыйнай радзе за яе тры склікання хоць раз просьбу «дайце нам грошай»? Вы То есть бачылі? звярнуцца, так? Ну, па-першае, трэба звярнуцца, па-другое, трэба паказаць прыклад самі сабой. Ну, гэтага не было. Хто быў у Каардынацыйнай радзе? Хто-нибудь задумаўся пра гэта і не была ініцыятыва такая? Слушайте, я... Работает. Работает. Ну, я павінен адказаць Андрею, бо он Калі ласка. так эмацыянален. Я нагадаю, што ў траўні 25 года я балатаваўся на пазіцыю спікера Каардынацыйнай рады, і у меня ў праграме было наступнае. Калі у вас скралі 120 тысяч, было менавіта каардынацыйнай рады. Толькі 30-40 было кіберпартызанаў. Вы недакладна сачыце за падзеямі. Але я быў внутры, я ведаю. Так вось, гэта былі грошы каардынацыйнай рады. Я прапанаваў весці себя адказна і мець гонар. Што гэта азначала? Гэта азначала, што я прапанаваў адмовіцца, ну, як мінімум на год да выбараў, ад любых данатаў, ад любых грантаў. Чаму? Таму што, па-першае, ну, прабачце, вы прасралі чужыя грошы. Па-другое, 80 дарослых чалавек, якія недзе зарабляюць, ну, могуць скінуцца 100 еўра ў квартал і падтрымаць сваю дзейнасць. Ну, это А калі ты не прабачце, а калі ты не можаш зарабіць 33 еўра на працу каардынацыйнай рады, то какого хера ты ідзеш дэлегаты? Ну вот, ну ідзі зарабляй, ідзі как бы рабіў гэтую, абяспечвай сваю сям'ю. Таму, калі вы пытаецеся, былі прапановы, у траўні былі, нармальна была рэакцыя гледачэй, усе былі нармальна, гэта адказнае стаўленне. Але чамусьці большасць каардынацыйнай радзе, а далей я не буду Я распавядаць. адкажу, я Добра, да. як, пачакайце секунду, як што зрабіць, ці як знайсці Можна я скажу фінансаванне, калі іншае, ласка? так? Ну, Разумееце, але з тэмай звязаная. Абсолютно з тым. Вот чым яшчэ праблема беларусаў? Мало того, что от них ничего не залежыць, яны пачынаюць ровар нейкі вынаходнічаць, так? Ну, Леніну далі грошы немцы, так? Выніку Советский Союз сколько простоял. Мне абсолютно не важно, где люди возьмут грошы для того, как мой народ вырвался из-под ГБшной банды. Другая проблема, что вот в чем недахоп был вот как всех этих планов. Потому что КГБ, то есть система, и она накрывает любую систему. Это азы. Когда мы работали, вот такие люди, которые пришли в оппозицию, Беларуси давным-давно не было. И калі ласка, так, мне абсолютно все равно, где эта Каардынацыйная рада бере грошы. Хай бере. Это не беларускія грошы. Але ж, напрыклад, так, я абсолютно кепска стаўлюся, калі яшчэ ідуць праекты, з бедных беларусаў здзіраюць паралельна грошы. Вот это уже зусім непрыстойна. Праблема сапраўды суб'ектнасці. Будут вас беларусы фінансаваць, ці будут вас китайцы фінансаваць, сам вы сябе суб'ектнасць прафінансую. абсолютно ад гэтага не атрымаеце, потому что вы палітыкай не займаетесь. Ну, это не Я адкажу, калі уже Ну, мне было такі пытанне. Суб'ектнасць пачынаецца з эканамічнай незалежнасці. У д'ябла не трэба браць грошай. Вы кажаце: «Мне ўсё роўна». Возьмите деньги у дьябла, возьмите. Ну, вы кажаце: «Всё роўна». Ну, Нет, дьявол зацікаўлены в революции в Беларуси. Дьявол кроется в мелочах, и я вам скажу: все, кому надо, вам денежку подсунут, чтобы потом вы исполняли их интерес. А вот когда белорусы сами начнут себя финансировать, вот только тогда мы будем, как депутаты, отстаивать интересы белорусов. Вот и все. Ну, так где взять? Я хочу таксама дадаць: незалежную палітыку трэба рабіць за свае грошы. Таму павінен быць інстытут рэпутацыі, і тыя людзі, якія паказалі вынікі сваёй працы, павінны в першую чаргу, калі мы уже кажам про тэхнічны бок, звяртацца да людзей з просьбай падтрымаць, агучыць свой план. Это не просто павінна быць план: І дайте справаздачыцца, мне, правильно. дайте мне 200 тысяч, ці колькі там было, скинуть режим, ну, удар по режиму, а с конкретикой, с какими-то этапами, каб люди бачылі, что это правда. Тому что режим что робіць? Он робіць тое, каб люди не доверяли никому и каб не удзельнічалі фінансаваннем ніякіх ініцыятыў. Им это важно. Другое, про чужие грошы. Чужие грошы у нас звычайна просяць. А калі у нас моцная структура, то мы ні ў кого не просім, да нас самі будуць прыходзіць, і в першую чаргу беларусы, якія прапануюць дапамогу, і не трэба залежаць ад чужых грашэй. Таму што я ведаю, што в 20, пачынаючы з 20-го года, вялікія сумы былі сабраны дыаспорамі на падтрымку розных праектаў, і там ішла размова пра мільёны. Таму няма праблемы сабраць грошы, калі людзі будуць бачыць рэальны план, на рэальную працу і прафінансуюць это. Просто трэба, каб была каманда, каб мы не сварылись, не занимались, кто там что украл, что там что зрабіў, пачаць с нового листа, собраться люди, которые адзін аднаму доверяюць, у которых аднолькавыя каштоўнасці, у якіх мэта вызвалення Беларусі. Таму што мы можем шмат спрачацца пра розныя рэчы, но зараз стаіць пытанне незалежнасці Беларусі, што мы згубім Беларусь. Існаванне краіны. У нас не будзе нашай краіны, і колькі б мы не вырашалі тут бытавыя пытанні нейкія людзей, потому что, зразумела, большасць людзей цікавіць вырашэнне бытавых пытанняў, іх шмат, это все складана, но трэба заниматься прыярытэтнымі рэчамі, стратэгіі, а вырашыць бытавыя пытанні, як показала, напрыклад, польская дзяржава, якая ў Вільні привезла своих, наняла адвокатов, юристов там, и польская меншасць павялічылась значна, тому что беларусы пайшлі таксама туды, бо бесплатно і могуць зрабіць. Таму вырашаць тэхнічныя пытанні павінны просто спецыялісты, которых трэба наняць, а не палітычныя сілы ходзяць і просяць там: «Дайце нам там пашпарт на 3 гады, а не на год». Яшчэ рэплікі ў справе фінансавання хто мае? Можа, спадар Мікалай, коротко. Не, ну, ўсё сказалі, так. Я таксама лічу, што ўсё ж такі грошы павінны быць беларускія, бо хто аплачвае ўсё ж такі, то і тыя мэты выконваюцца. Мы зараз бачым, што ёсць некалькі груповак, і у кожнага сваё фінансаванне, у кожнага свае, можна так сказаць, наймальнікі, якія кіруюць і падказваюць, як і што рабіць. Беларуская павінна быць за свой кошт. І ёсць у нас беларускі бізнес, ёсць у іх доходы добрыя. Калі будзе добрая альтэрнатыва, то яны падтрымаюць, і гэта будзе сапраўды нацыянальна скіраванае нешта, а не у еўрапейскай Не ці так, ЗША. не так гэта проста. Ну, але я Гэта таксама не спадзяюся на проста, это. але, ну, трэба працаваць Добра, над гэтым. пытанне цяпер да спадара Кнуровіча. Я працытую. Можна я буду Конечно. цытаваць пытанне? Па-расійску. Да, вы, спадар Александр, написали, цитата с вас, глядач цытуе: «Сегодняшние политики, в том числе и я, хоть больше не представляю какую-либо политическую силу, откровенно токсичны». Вы сказали. «Подавляющее большинство выехавших белорусов от них, то есть от нас, отвернулось. И это нормально. Задачи диаспоры должны решать активисты, не ставящие по возможности перед собой политических целей, ориентированных внутрь Республики Беларусь. Тогда у них больше шансов действительно добиться успеха». Ну, але Дэмсілы актыўна працуе з праблемамі дыяспараў. Тут таксама казалі пра гэта. Вось з'езд будзе праз 2 тыдні. Таму што у чым справа? Гэта было пытанне як бы да вас, спадар Кнуровіч. Ці на каго, по-вашаму, павінны абапірацца палітыкі дэмсілаў? Ці выбар перадусім дыяспоры — это правильный выбор? Бо палітыкі Ну, ў выгнанні, конечно. Я вельмі рады, што мяне нехта чытае. Ну, Дзякуй Богу. А па-другое, ну, глядзіце. Уявіце сябе беларуса, які працуе праграмістам і жыве ў Кракаве. Я некалькі такіх ведаю. Вы любіце Кракаў просто. Так, я лічу, што, акрамя беларускіх мест, гэта лепшае месца на свеце, Кракаў. Шчыра так кажу. А так вось, і вось уявіць себе гэтага чалавека, і ён ездзіць в Беларусь. Ён не любіць Лукашенко. Але ў яго ўжо амаль польскі паспарт, ён працуе на міжнародную кампанію, і ён ездзіць в Беларусь. І для яго я ці любы іншы дзеяч, Латушка, Ціхановская, Вячорка і так далей, таксічны, небяспечны. І таму, калі будзе нейкая прапанова вырашаць некае местнае пытанне з банкамі, з пенсіямі, з працаўладкаваннем, ведаеце, ну, ёсць шмат пытанняў беларусаў, якія ёсць сапраўды ў дыаспоре, ён не пойдзе падтрымліваць Латушку і Ціхановскую, таму што разумее небяспеку. І таму я кажу, я разумею, што Андрей са мной не згодны, бачу па вачах, што зусім не згодны. Так вось, але я скажу, ведаеце, што мне падаецца, што ініцыятывы, якія ёсць на месцах і намагаюцца вырашаць гэтае пытанне, не абапіраючыся на вось гэтыя буйныя палітычныя фігуры, яны маюць большую перспектыву менавіта таму, што ў іх няма гэта палітычнае афарбаванне і няма такой колькасці крымінальных справаў, якія ўжо ёсць на мне. Я іх не баюся, як ім быў падрыхтаваны, але людзі не ўсе такія, і людзі не павінны быць героямі. Так вось, і далей, калі беларускі палітык, які ставіць себе мэтай вызвалення беларускай дзяржавы, пачынае займацца адкрыццём банкаўскіх рахункаў ці Падаўжэннем там карт ці падаўжэннем карт побыта і так далей, ён ідзе па лёгкаму пуці, па лёгкаму шляху. Ён намагаецца падабацца ці тым, хто можа прагаласаваць, і замест таго, каб вырашаць галоўнае пытанне, займаецца вырашэннем вельмі істотных, але пытанняў такіх менш добрых. Таму я напісаў гэтыя словы. Ну, са мной можна паспрачацца, але я вось так гляжу на Але вы рэчы. бачыце такую тэндэнцыю, што сапраўды палітыкі, якія ў выгнанні, арыентуюцца Конечно. на людзей, которые ў выгнанні? Конечно. Ну, О, конечно, так, калі ласка. я вам адкажу, я арыентуюся на людзей, якія ў выгнанні, таму што іх шмат і праблемамі. Але ў Беларусі яшчэ больш беларусаў. Я разумею, я ніяк не магу паўплываць на палітыку там. Ніяк не магу паўплываць. Я магу толькі То есть вы падтрымаць. просто это открыто кажаце: вот я иду, я буду займацца праблемамі менавіта дыяспоры. Конечно, я Бо я адкрыта тут маю гэта нейкі кажу. ўплыў, ну, в смысле, Тут магу я нейкі. магу займацца гэтымі А праблемамі. хто тады зможа беларусу Там я займацца? давайте, можна я скончу, Калі калі ласка? Глядзіце, беларусам у Беларусі я хочу сказаць толькі одно: калі ласка, беражыце сябе, калі ласка, памятайце, што мы тут. І хочу сказаць, калі ласка, калі вам патрэбна будзе з'ехаць, вы ведаеце, што вас тут чакаюць. О. Потому что вы Это я праграма. чакаю. Асабіста я і мой спіс будзе вас тут чакаць. Людзі ёсць у Польшы, у Літве, хто чакае і вам дапаможа. І гэта істотна. Таму што ў нас все борацца за ўтварэнне арміі, борацца за нейкія рэчы. А пра простом беларусе, які зараз сядзіць і думае, прыйдзе да яго там губопік, ну і трэба ўцякаць. Я вам скажу, я буду займацца, ствараць дапамогу тут менавіта у Польшы, таму што я жыву ў Польшы. Нехта будзе ў Літве. І гэтым патрэбны займацца, ну, палітыкі мусяць Спадар гэтым Вячеслав, вы займацца. абапіраецеся Всё. на дыаспору, думаеце, трэба ці все-таки Я думаць думаю аб тым, што вельмі такой цікавы ёсць працэс. Я казаў, што Каардынацыйная рада — это хорошо, што Мельнікаў была. Ну, якой Азаров ці Кнырович апазіцыя? Наогул, ці можна за мяжой, калі в Беларусі так было вельмі шмат всего за 25 гадоў, зрабіцца не то што апазіцыяй, а лідерамі апазіцыі? Конечно, няма, змешана все. Чаму? Потому что при всех там недахопах, хотя ніколі не было таких скандалов, як с Мельниковым, за все 32 гады гісторыі Мы барацьбы з часцей нікога Лукашенком. тут не ўзгадалі за ўсю праграму, як Вот, Мельнікова. значыць. Але Мелькае, ж пэўна, недзе. Раней оппозиция мела программу. И это зусім не план там Гаюн, куда дают грошы, там Перехват, еще что-то. Программ же у этих людей просто нема. Они нават паленаваліся подписать тыя меморандумы и программы, которые распрацоўвалі в Беларуси. Там не все состарело. Таму у них просто нема политики. И мы зараз практычна не кажам про политику. Так атрымліваецца. Калі б казалі про политику, то давным-давно все то, что написал Статкевич, падтрымалі. Там политика. А зусім не в тым, кто будет дапамагаць диаспоре, кто не будет. Это собес. Прабачце, извините, меня упомянули, я павінен сказаць. Ну, па-першае, не вы высвятляеце, апазіцыя ці не, а КГБ Рэспублікі Беларусь, яно навешала на меня ўжо 6 крымінальных спраў, таму ўсё ж таки я лічу, што ў нейкім апазіцыйным стаўленні да існуючага рэжыма я знаходжусь. Гэта па-першае. Па-другое, наконт недахопа праграм, вы таксама мне не правы. Чаму? Таму што, ну, па-першае, ёсць праграма «Вольная Беларусь» Пазняка. Я ее чытаў вельмі уважліва, шмат хібаў, эканамічная лухта, але яна ёсць. Па-другое, ёсць праграма 23 года, праграма пераходнага перыяду офіса Светланы Ціхановскай. Буйная праграма, добрая у частцы эканамічнай, сторонак 30, уважліва прачытаў, вельмі добрая, вельмі экспертная, якасная праграма. І калі б сёння трэба было ісці па пераходнаму перыяду, то там прапісана ўсё. Іншыя часткі не чытаў, не меў столькі сілу, але тое, што вы кажаце, што няма праграму, гэта, прабачце, не так. Дзякуй. Калі ласка, Я Михаил. хочу таксама сказаць, што хапае тэкстаў, праграмаў, просто іх ніхто не чытае, бо людзі леняцца і кажуць, што нічога не было. Нічога няма, і ёсць тэксты, ёсць праграмы, канцэпцыі, прапановы. Людзі леняцца чытаць. Таму што прасцей на крытыкаваць, а не нейкую там адказнасць на каго-то іншого перакладаць. Я еще таксама лічу, што это штучна ствараецца канфлікт, хто там апазіцыя, хто не апазіцыя, хто сапраўдная, хто не сапраўдная, старая апазіцыя ці не сапраўдная. На жаль, у нас няма ніякіх ідэальных структур, ёсць людзі адказныя, сумленныя, і вось гэтыя людзі павінны аб'яднацца, таму што мы стаім ну, на парозе вялікіх праблем. І калі это не адбудзецца, і мы просто будзем спрачацца ад імя сваіх структур, кагосьці крытыкаваць, это все скончыцца паразай канчатковай. А што датычна тут рашэння праблем, бо ведаеце, Ёсць такі прыклад, калі прыйти на нейкае прадпрыемства, ну или в любую установу, испытать у кожнага чалавека, што он лічыць самай галоўнай праблемай ці самым галоўным. І мы пачуем рознае. Но самое галоўнае, на мой погляд, і правильное меркаванне будзе ў людзей, которые бачаць стратэгію этого прадпрыемства ці этого калектыва, потому дырэктара. что кожны будзе казаць пра сваю праблему. Таму праблемы все трэба вырашаць, і просто это трэба рабіць правильно. І большасць тут у нас жыве бытавымі праблемамі, банкамі, картамі пабыта. Это павінны рабіць не палітыкі, а павінны рабіць прафесіяналы, юрысты, адвакаты, Дзе іх которым узяць? этим займаюцца. Анатоль, І менш трымайце, про это казаць. трымайце мікрафон, секундочку, трымайце мікрафон, бо яшчэ одно пытанне ёсць. Вот да спадара Міхнаўца напісалі: за 4 гады вайны прадстаўнікі офісу Светланы Ціхановскай, Каліноўцы мелі некалькі сустрэчаў, і нельга сказаць, што яны праходзілі ў атмасферы шчырага сяброўства і поўнага ўзаемапаразумення. А як сёння добраахвотнікі ставяцца да структурнай апазіцыі? І калі не яны, то хто? Калі не структурная апазіцыя ў сэнсе, то хто мае прадстаўляць Беларусь хаця б на міжнароднай арэне? Ну, адказ такі, што колькі добраахвотнікаў, столькі меркаванняў, і нікого там не тыя людзі, якія ваююць, іх наогул мала цікавіць там нейкія структуры, бо ў іх стаяць практычныя задачі, якія трэба выконваць. Іх цікавяць людзі, якія могуць дапамагчы. І вось я был там на одном таком стратэгічным планаванні дэмакратычных сіл, так бы мовіць, і там некаторыя, ну вось вы таксама, спадар Кнырович, там выказалі супраць праграмы вольнай Беларусі, якая была напісана ўжо давно. Людзі, якія пісалі, выказалі свае думкі, сфармулявалі, і ацэньваць, это там дрэнная праграма ці не дрэнная, ну, вы напишите сваю і как бы сваю прапагандуйце. Так вось, калі там, ну, пачалі скептычна выказвацца пра некаторыя структуры, конкретно там, напрыклад, пра вольную Беларусь, я им задал пытанне, это звязана з добраахвотнікамі: як вы лічыце, хто стаіць на першае месце по дапамозе беларускім добраахвотнікам, хто больш за ўсё дапамог, калі казаць пра структуры, не пра дыаспоры, таму што есть дыаспоры, которые шмат дапамоглі? Як вы лічыце, хто на першым месте? Хто дапамог? Да, дапамог, ну, конкретно полку Калиновского найбольш дал ресурсов. І хто? Не угадаете. Европейская Беларусь. Андрей Санников, Дмитрий Бондаренко, Наталья Разина, которые праз свои контакты Але пра гэта амаль нічога не чуваць. домовились и на несколько миллионов евро на працягу там периода были передадены конкретные рэчы, там не грошы, это вот. На другом месте стоит Вольная Беларусь Зенона Поздняка. И там где-то далеко офис Тихановской и там іншыя структуры. Можна Ну, вось, сказаць, это адказ на пытанне. Это адказ на пытанне, а калі мы там рабілі пытанне, што большасць прыхільнікі Зенона Пазняка. Ясна. Яшчэ одно пытанне ад глядачкі мушу задаць, бо прыйшло адным з першых. Калі глядачка пабачыла, хто будзе браць удзел у нашых сённяшніх дэбатах, Рэспубліка, то пытанне такое, працытую даслоўна, дакладна: «Вы крытыкуеце галоўныя дэмакратычныя структуры таму, што вас туды не запрашаюць». Так я туды іду. Пачакайце, можна я адкажу? Так, Бо калі мяне туды не запрашаюць. Я туды іду. Я прашу падтрымкі. То есть вы крытыкуеце, грамадзян, але крытыкую. хочаце зрабіць лепей, чтоб было. Конечно, я менавіта для гэтага туды іду, каб зрабіць гэтыя структуры лепей. А вы, Анатоль, чаму не ідзеце? А, вы ідзеце, прабачце, да. Ну, я, па-першае, нікога не крытыкую. Калі вось Алексей пачаў мяне запрашаць, пачаў, ну, он запросил рух каліноўцы, мы там долго не могли вырашыць, хто пойдзе, і потому что трохі не адпавядала тэма апазіцыя да апазіцыі. Я себя ніякай апазіцыяй не лічу, і мы Ну, наогул это, ведаеце, карыстаем спрашчэнне. апазіцыяй к апазіцыі. Мы наогул карыстались такім заўсёды. Мы не з правымі, не з левымі, мы з беларускім народам. Вось мой адказ. Добра, адказ тады. Пускайце. А вы ідзеце таксама, да? Все, да. Вы ідзеце. Ну, так скажыце. А мы идем таксама. И тема передачи — критика, и, соответственно, вы задаете такие вопросы, и мы пришли сюда, Ну, мы отвечаем але на эти таксама вопросы. ясная справа. Но таксама. это не самоцель нас критиковать. Ну, У нас, вы были конечно же, есть министром своя там. программа. Мы имеем досвед и имеем высокоадукаваных людей, специалистов, которые могут работать в разных сферах. И мы готовы, и мы предлагаем белорусскому народу вот эти наши умения и готовы работать на благо белорусов. И я считаю, что согласен с Колосом, что В основном мы не имеем сейчас возможности уплывать на Беларусь внутри страны, а должны помогать белорусам здесь находящимся. Сейчас белорусы, находящиеся здесь, вот могу даже привести пример. Они боятся обратиться в демократические силы в связи с взломами, сливами и так далее. У меня товарищ, он говорит, это явка с повинной фактически. Он обращается в офис Тихановской, пишет все, что он сделал в Беларуси, будучи сотрудником на службе. Значит, описывает то, что сейчас квалифицируется преступлениями, значит, прикладывает свою фотографию, высылает, и все. И ждет, когда случится что-нибудь или нет с ним. Но он обратился, потому что это у него был последний шанс. Он исчерпал все шансы, какие у него были. Он обращался к разным политикам, и все отказали в помощи. Некоторые вообще даже не отвечали на его сообщения. И он сделал вот последний шанс, отправил туда. Ну, там тоже, конечно, ему не помогли. Вот, поэтому мы идем также помогать белорусам. Я считаю, что самое главное здесь сплотить белорусскую диаспору. И когда диаспора будет сплочена, могут быть решены различные вопросы, и такие вот, как предлагает Анатоль, в том числе. Окей, ясна. Вы не ідзеце, ну, таму што так як глядачка пытаецца. Потому что вас туды не клічуць. Так. Ну, ведаеце, па-першае, сапраўды мяне шмат разоў былі нейкія спробы размовы, но ніколі туды не Ну, чулі пра не заробак, чулі, так. не клікалі, і я даже нават не ведаю чаму. Вось зараз скажу аб тым, што ніякіх прапаноў такіх за межамі нейкіх размоў не было. Па-другое, ну, паважаная глядачка, паважаная каментатар, вы разумееце, што сёння пайсці ў такую структуру — гэта атрымаць яшчэ некалькі крымінальных спраў, атрымаць шмат працы і, ну, не гледзячы на мой не тое каб патрабаванне заробку, але ўсё ж такі я ведаю людзей, якія адпрацавалі гэтай структуры, казалі, што так нічога не адбылося, ніякага нармальнага заробка не адбылося. І, напэўна, спадар Азаров нешта может по гэтаму поводу таксама, калі захоча, как бы пракаментаваць. Але ўсё ж такі, ведаеце, што я хацеў бы сказаць менавіта з гэтай нагоды? Я цалкам падтрымліваю вот тое, што сказал Анатоль, мой бок: калі ты крытыкуеш там Вольную Беларусь, так ты зрабі сваё, а не крытыкуй кагосьці. Так і таму мне падаецца, што лепшым шляхам сегодня было бы ну вот лічыць, што будучыня, яна уже адбылася, яна уже скончылася. Ёсць мы у том становішчы, якім ёсць візія таго, што будзе далей, і ёсць маё ўяўленне аб тым, што найлепей зрабіць. І я, канешне, свой шлях бачу і бачу, што я асабіста буду рабіць. Ці буду я пры гэтым побач з офісам ці сам, гэта вельмі, вельмі неістотна. Дзякуй. Вялікі дзякуй за пытанне. Вот это таксама показывает такой жорсткай сітуацыі беларусы, потому что вот, напрыклад, ніхто ж не задае пытанне, чым ты не працуеш на Лукашенко. Прычым этих прапаноў у меня было пасля переворота антиконституционной выше крыши. Я нават адмовіўся, так, будучи быць там спецыялістам, там все равно трэба было здраджваць. Няма праблем уладкавацца в жыцці. Вот на Украине я мог бы зарабіць шалёныя грошы. Але ж много людей бы в Беларуси легло. Потому что не так все просто. Але ж я не пошел по той же причине, почему я не пошел работать на Лукашенко. Я не могу здрадзіць беларускім нацыянальным інтарэсам. Потому что тое, что тут адбываецца, это звычайны інфармацыйны шум. Вось. Але ж в Беларусі что? Штодзённы террор и репрессии. Мэта этого террора якая? Мобилизация белорусов Лукашенком на войну. И на вялікі жаль, дзякуючы тому, что я сказал, что московский проект стал заходнім, Захад этому спрыяе. И тут Тихановская зусім не пры чым. Спадар Мінкоў, не, пачакайце секунду, пачакайце. Я все равно Адкажам не на пытанне. Не ідзеце, таму што не клічуць, сказала глядачка. Я не іду туды, бо яны не сённяшнія дэм СМІ, як, ой, дэм сілы, як яны сябе называюць, не ўвогуле не дэмакратычныя, імітацыйныя, бутафорыя. То есть яны не маюць падтрымкі людзей, яны не робяць нейкія сапраўдныя справы, пазітыўныя для вырашэння праблем беларусаў. Таму няма сэнсу туды ісці. Добра, дзякуй. У нас засталося зусім мала часу, шаноўнае спадарства. У якасці падсумавання давайте вот спадар Сіўчык кажа, што інфармацыйны шум. Я спадзяюся, што эта праграма хаця б у частцы, калі вы выказвалася, не была інфармацыйным шумам. Ну як жа, ну нарэжам, і будзе вось праграма там, дзе без інфармацыйнага шуму. Давайте па адным-два пункты, каб кожны з вас назваў такія адзін-два пункты, што павінны дэмакратычныя сілы рабіць. Незалежна ад таго, не ад падзелаў, не падзелаў офісаў ці не структурнай апазіцыі, што павінны рабіць дэмакратычныя сілы? Адзін-два сказы, калі ласка, пачнем. Паркулас. Я думаю, что Всё это белорусские запишем и занатуем. Конечно. Я думаю, что беларускія дэмакратычныя сілы павінны стаць суб'ектнымі і павінны знайсці сувязь з народам, сувязь з дыаспорай. Гэта асноўнае, што трэба зрабіць. Вось, і сканчваючы, вось калі беларускія дэмакратычныя інстытуты і сілы знойдуць сувязь з народам, тады яны пачнуць займацца праблемамі народа, потому что палітык, ён займаецца праблемамі народа. А у нас тут все прыйшлі: Кнырович займаецца праблемамі Беларусі, эканамічнай Беларусі, спадар змагаецца з Адзін-два сказы. КДБ, так, і все займаюцца праблемамі Беларусі. Окей, а хто займаецца праблемамі народа? Ясно, вы на праблемы народу. Спадар Анатоль. Я згодны з тым, што самае галоўнае — это суб'ектнасць, таму што у нас суб'ектнасці няма. І я лічу, што усе накірункі мы павінны перафарматаваць, улічваючы на сённяшнюю сітуацыю, якая актуальная, што ідзе вайна, Беларусь уцягнута ў вайну, можа вайна далей працягвацца, што Беларусь можа згубіць незалежнасць. Мы павінны стварыць структуры, якія будуць этому супрацьстаяць. І любое наше дзеянне павінна сыходзіць з этого ж, як это ўплывае на стратэгію вызвалення Беларусі. Што датычна канкрэтыкі, то это стварэнне беларускай вызвольнай арміі, про которую мы кажам, каб беларусы маглі самі себя бараніць, бо ніхто нам Беларусь не аддасць, ніякіх іншых шансаў вярнуцца туды у нас няма, кроме того, як мы будзем моцныя і мы можам самі вырашаць свой лёс, не чакаць ні ад кого. Таму структуры, удзел людзей, каб добрыя людзі не сидзелі, не крытыкавалі ўсіх, а самі ішлі в этой структуры і рабілі Спадар всё. Александр, вам слово. Дзякую, Анатоль. У меня больше практичные рэчы. Значит, первое – это создать институт лидерства, не копирование диктатуры с той стороны на диктатуру, создавать диктатуру здесь, а создать институт лидерства выборный. Прошло 5 лет, избирается новый. Это раз. И второе – диверсификация финансирования демократических сил и структур. То есть не только получение грантов, в настоящий момент это стало, ну, фактически коррупционная составляющая. Гранты можно получить только благодаря коррупции. А возврат системы Хіба той. не толькі. Я знаю, что говорю. Значит, а возврат к системе, которая предусмотрена международным законодательством на конкурсной основе. На конкурсной основе, не благодаря знакомствам и не благодаря Протекции. Близости к определенной структуре и так далее. И, конечно же, привлечение других способов финансирования от белорусов, от частных компаний, возможно, и так далее. Чтобы, потеряв один вид финансирования, организация могла существовать и продолжать свою деятельность Ну, да, дальше. Вот еўрапейская Беларусь прафінансавала, як спадар Анатоль кажа, на салідныя грошы каліноўцаў не мелі доступу да офісу Ціхановскай. Можна. Спадар Кнырович, что? Два. Вы все про экономику будете? Я, к сожалению, на жаль, не магу укласціся ў два слова. Добра, у тры Прабачце, пункты. мы тут шмат чаго абмяркоўвалі, але все гэта было пра негатыў, пра нейкія прэтэнзіі, а я б хацеў трохі пра пазітыў і не пра тое, што павінны зрабіць дэмакратычныя сілы, а пра тое, што хацеў бы зрабіць я. О, Ведаеце, Добры падыход. калі я думаю пра тое, калі будзе наступнае акно магчымасці ў Беларусі, я спадзяюся на тое, што яно будзе калі 2030 года, але ёсць шмат якіх умоў, я аб гэтым шмат пісаў, каму цікава, пачытайце. Я спадзяюся на то, што яно будзе тады. І я задаю себе пытанне, што мы тады можам даць, вот прынесці беларусам, сказаць: вось глядзіце, у нас ёсць. Пакуль тут ляжыць только одна тэлефонная кніжка Франака, больш нічога. І беларусы не абяруць Ціхановскую, Латушка ці кагосьці на гэтых новых вольных выбарах, калі яны калісьці адбудуцца ў Беларусі. І таму мы павінны нешта прынесці. Для меня вот гэта нешта — гэта, па-першае, праект пабудовы іншай Беларусі, а па-другое, гэта еўрапейскі праект падтрымкі гэтай пабудовы. Я разлічваю не на фантазіі, а на тое, што мы сапраўды можам зрабіць. У Беларусі з'ехала шмат вялікі, самае галоўнае, што з'ехала — інтэлектуальны патэнцыял. І мысля гэтымі катэгорыямі, мне падаецца, што 4 года на гэта якраз как бы тое, што патрэбна. Все астатняе, ну, напишу далей. Дзякуй, спадар Вячаслаў, ваши два пункты. Ну, першае, я звяртаюсь да беларусаў замежжа. Памятайце, што наша нацыя перажыла в 20 стагоддзе, былі розныя акупацыі, былі страшныя рэпрэсіі. Як паказвае досвед, самае галоўнае, каб вы заставались беларусамі і былі людзьмі. Все давным-давно написано не в праграмах. Наколькі магчыма, дапамагайце нашаму народу, які вельмі страшнай сітуацыі, спрабуйце выйсці з чужых схемаў. І, натуральна, на нас абавязак все роўна нешта рабіць за мяжой, нават той сітуацыі, калі ў Захада няма і не будзе нармальнага плана по Беларусі. На вялікі жаль, такая рэчаіснасць. Таму менш сапраўды, так, переходзьце там на асобы, это бессэнсоўна, яшчэ горшых могуць даць, бо працэс под контролем. Але ж самі не дазвольце себе быць рабамі па-за межамі Беларусі, бо в Беларусі рэальна вернулись сталінскія часы. Яшчэ раз нагадываю, што будзе чарнобыльскі шлях 26 красавіка ў нядзелю а 14 гадзіне каля помніка Каперніка. 40 гадоў. 40 гадоў — это трагедия, которая павінна аб'ядноўваць всех, и кто в оппозиции, кто не в оппозиции, и неважно, кто что думает. Прыходзьце. Ну и самая апошняя рэпліка. Все вельмі цяжка, але ж я раблю штотыднёвыя передачи на сваім YouTube канале і дазволю себе выкарыстаць передачу для того, каб Абсолютно, без прарэкламаваць самого себя один раз. Дзякуй. Дзякуй. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Спадар Мікалай, ваше слово еще апошняе. Ну, звяртаюся да ўсіх беларусаў. Што мы можам на сёння рабіць, гэта будаваць структуры. Вы ж бачыце ўсе, што рэжым першай справай зрабіў, што ён знішчыў грамадзянскую супольнасць у Беларусі, знішчыў усё, што ў нас было. І мы павінны ўсе свае высілкі скіраваць на гэта, адбудоўваць грамадзянскую супольнасць, ствараць суб'ект апазіцыі моцны, не толькі страху, дах, прадстаўнічыя органы, а менавіта падмурак, гэта моцная дыяспора. Тут гэта магчыма, так што далучайцеся да ініцыятыў спадары гэтых сілавікоў, таксама да нашага Саюза беларусаў у Польшчы. І хочацца верыць, што ў бліжэйшы час не будзе ўсё ж такі з боку Беларусі зноў агрэсіі ў бок еўрапейскіх краінаў, але гэта вельмі важнае пытанне, і сёння нашыя палітыкі не ўздымаюць яго, бо вы ведаеце, як адбыліся якія змены па адносінах да беларусаў пасля нападу на Ўкраіну з нашай тэрыторыі. І тое, што калі будзе напад на Польшчу, як палякі аднясуцца да нашай дыяспоры, я не ведаю, і ніхто вам не адкажа на гэтае пытанне, але гэта пытанне трэба разглядаць, падымаць. Ось спадары ідуць у Каардынацыйную раду, это адно з пытанняў, якое трэба падымаць на вялікі ўзровень і Ну, падрыхтоўваць. спадзяемся, што такога не будзе ўсё ж такі. Можна спадзявацца, але трэба рыхтавацца і да гэтага, і тое, што Александр сказаў, да акна магчымасцей. Мы на сёння не гатовыя. Будзе акно магчымасці, мы не гатовы, у нас няма ні суб'екта, няма моцы, няма рэсурсаў, трэба гатавацца. Дзякуй вялікі. Мы, прабачце, мы павінны быць гатовы да любых вариантаў и просто не иметь один вариант, а да готовы. Я хочу еще скончыць словамі, якія кажа капелан полка Каліновского, словамі з мудрай кнігі святого послания: «Робячы добро, не будем журыцца, бо пажнем, калі не сослабеем». Это значит, что не здаемся, трымаем шыхт. І еще другая фраза, якую ён кажа: «Няма паразы, ёсць ці перамога, ці досвед». І з такім падыходам, я лічу, у нас будзе перамога хутка. Добрае падсумаванне. Дзякуй, спадар Анатоль. Гэта былі дэбаты «Рэспубліка». А ў іх взялі ўдзел Андрэй Колас з ініцыятывы «Ваш голас», гісторык і выкладчык, Александр Азараў, кіраўнік Байпол, Анатоль Міхнавец, рух «Каліноўцы», Александр Кнырович, візіянер «Сувалкі клуб», Мікалай Мінькоў, старшыня прафсаюзаў беларусаў Польшчы «Еднасць», і Вячаслаў Сіўчык, рух салідарнасці «Разам». Дзякуй вам, шаноўныя госці, дзякуй гледачам. Каментуйце, пашырайце гэтае відэо. І, ведаеце, хочу скончыць такой сітуацыяй. Сёння раніцай адна з маіх каляжанак у офісе, полька, запыталася: «Што ты вось так марынарку апрануў, кашулю, куды ідзеш?» Я кажу: «Ну, вот дэбаты буду весці». Она паслухала пра эти дэбаты і кажа: «І вот что, ты думаешь, что ты верыш у тое, што гэтыя дэбаты нешта зменяць на тваёй радзіме?» Я сказаў: «Ведаеш, канешне, одна праграма, 5-10 праграм нічога адразу не зменяць. Я не веру ў тое, што перамены настануць заўтра, але я веру, што без дыялогу, у якім можа ўзяць удзел кожны, ніякія пазітыўныя перамены немагчымыя, у тым ліку і ў Беларусі». Дзякую яшчэ раз усім, жыве Беларусь! Жыве.